Роўны навучае роўнага. Валанцёры Гомельскага медыцынскага каледжа падзяліліся сваімі ведамі з навучэнцамі педкаледжу імя Выгодскага. З адукацыяй моладзі ў новым фармаце азнаёміліся нашы карэспандэнты. У рамках акцій здароўя вучні медыцынскага каледжа неаднаразова адукоўвалі насельніцтва па пытаннях здаровага ладу жыцця. Аднак праект адраснага навучання моладзі прыёмам даўрачэбнай дапамогі прапанавалі ўпершыню. Прынцып «роўны навучае роўнага» тут асабліва апраўданы. Даказана, што пры атрыманні інфармацыі юнакі і дзяўчаты больш давяраюць сваім аднагодкам. На постоянном, когда мы мотаем, у нас должно постоянно быть определенное натяжение. Если мы намотаем вот так вот, так что это за повязка? Она просто ничего не дает нам. Мы должны вот брать, получается, вот. И мотать. Сначала два фиксирующих тура, да, держи. Два фиксирующих тура. Вучням педагагічнага каледжа прапанавалі 7 тэматычных пляцовак, сярод якіх транспарціроўка пацярпелага, перавязка і сардэчна-лёгачная рэанімацыя. Для большай нагляднасці і рэалістычнасці выкарыстоўвалі манекены. Будучыя медработнікі таксама навучалі выміраць індэкс масы цела і артэрыяльны ціск, расказвалі пра здаровае харчаванне. На імітатары верхняй і ніжняй сківіцы маладым людзям паказалі, як правільна даглядаць за поласцю рота. Гарадскі цэнтр гігіены і эпідэміялогіі, які падтрымаў ініцыятыву, организовал навушальные викторины. Очень важно в первые минуты оказать своевременную и именно правильную помощь. Им, наверное, будет и интересно обучать друг друга. И здесь они могут смело задавать вопросы таким же, как они, учащимся, и, наверное, получать хорошие ответы. З боку медыцынскага каледжа задзейнічана каля 20 валанцёраў-навучэнцаў. Іх падтрымалі настаўнікі. Дарэчы, першая пляцоўка для рэалізацыі праекта абрана невыпадкова. Прафесійны педагог павінен не толькі навучаць дзяцей, але і адказваць за іх стан і здароўя. Малым з дзяцінства трэба прывіваць прынцыпы здаровага ладу жыцця, а ў выпадку экстранай сітуацыі настаўнік павінен быць побач і хутка аказаць дапамогу. Сейчас учащиеся 2-го курса проходят психолога-педагогическую практику в учреждениях образования города Гомеля. И, конечно же, нестандартная ситуация, связанная с жизнью, здоровьем ребенка, может произойти. Какие правильные действия педагога, как уберечь здоровье воспитанника, это та компетенция, без которой не мыслим педагог. Волонтеры медицинского колледжа плануют протягивать свой проект и у инших установах адукации Гомеля. Ганна Каральчук, Вероника Ворошилина, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».